І ось колькі год мы тут 2 года пражылі. Зараз гэта будзе тыпу кабінет. Ну вось стол. Всякі хлам, які мы пакуль не ведаем куды растусаваць. Картон гэта трэба на агародзе. Канапа, якая раскладваецца, і гэта будзе яшчэ і пакой для гасцей. Карацей, усім дарогі, гэта наступны выпуск як справы. І мы пераехалі на другі паверх усей сям'ёй, атрымліваецца. Зараз ось так будзе. Тут магчыма працаваць неяк за кампом, напрыклад, і госцям таксама з усім комфортам, дзвярэй нет, штарка, але ось раскласці канапу. Ну і туалет, ванная у нас там. Ну дык вось ракурс. О, гэта наш пакой з жонкай. Такі дастаткова невялічкі, но больш і не трэба. Бо там у нас як яна, гардэробная замест шафы, там яшчэ такая японская кватэра, там месца хопіць і пасядзець за столом, і жонка там спаржу збірае. Чаго тутака не хапае, дык вось чым я зараз і займаюся. Зараз павесім, і будзе адносна нядрэнна. Нешта нейкі не так шмат тут усяго і будзе, такі і быў прыкол. Вось. Гляньце, як дым фігачае. Гэта мы растапіліся, і он панізу ідзе. О, гляньце, гэта надвор'е. То бок, як у гатэлях, у нейкіх там, у Амстры, напрыклад, мы былі, ўсё, заходзіш, зашоў і зразу ў ложак. Больш нічога не трэба, бо тутака у нас усё ёсць. І там столик. Дзе там светло? О, бачылі? Там всё, і што трэба. Тут яшчэ, мабыць, крэсла нейкае. Да і хопіць. Ось. Галоўнае, гэта від. Від, канешне, там будзе захад, там сонейка садзіцца недзе там. Ой, гэта будзе. Ад дыму я афігею. Ой. Дыдынькае мне нешта. Я здымаю. Потым. Так, реклама Веркера. Як это правильно, карніз? Ці так і будзе? Я не ведаю. Скажем, карніз. Вось, нам трэба карніз. Набыў вось такі дрын круглы. Крыху паведзёны, но гэта самы роўны, што я знайшоў. Все равно выгне, я ўпэўнены. Таму вось. І две такія дашчэчкі. Мабыць, хто памятае, як я рабіў наш балкончык, і ось я якраз з яго рабіў гэтыя ўсе, як яго назваць, плотик. Вось. Зараз з гэтага усяго набора ачумелыя ручкі я буду рабіць карніз. Ну дык і вось, ідэя простая. Два такіх квадратыка. Гэты круглы дрын. Вось і ўсё. Увесь карніз. Таму зараз трэба гэта все адмеціць і напіліць і зрабіць з гэтага нешта прыкалдэснае. Так. А паколькі мы іх будзем рабіць? 5 сантиметров павінна быць ад сцяны. Недзе я такое. Комарика 5. То бок 5. Недзе на 6 сантиметрах ад так 10. Калі карацей зрабіць трэба.
Сколько? 10 сантиметров? Это будет что? Это будет нормально? Мне подается маловато. Или прикольно? А кольки? Диаметр. Я прибег. Кругляшик наш 2 сантиметри у діаметрі. Тому коли 5, то бок середина на 6, 7. Ну і каб быў сапраўдны квадрат, атрымліваецца колькі гэта трэба? 5, 2, 12? Не, ну зашмат будзе. А вот что там 12. 12, ну, будзе квадратна, але... Але... А по другі бок, ну... А колькі у нас тут? Тут у нас 10, 11, 11 полов. Все. Я квадрат и квадрат. Я ж назвал квадратом. Будем робить квадрат. Ну и то бока оно так и отрымается. Тому бомбим. Бомбим по 11 полов. Робим соправные квадраты. Вот так. Отметил. Дошел. Дубль. Что-то краху мокрое. Тому... Ты мой веркер. Назву мне это ж дрэнна, так? Это вельмі дрэнна. Вы бачите? Тут вода тече. Нешта мне гэта не падабаецца зусім. Вось. Вось и это ж вот. Жартую, жартую. Так, ось у нас есть два квадратика, які типу будуть ось так стоять. Але ну гэта крыху хістання ось такое будзе, я думаю, будзе. Таму ёсць яшчэ гэты. Мы яго зараз лапапам, і гэта будуць такія пляцоўкі, якія дапамогуць нам. Блин, і гэта квадрат. I'm sorry. Так, тут така ён крывы, па-першае, 10 з паловай. Таму мы бярэм, слухайце, 10 з паловай, 5 і 2 з паловай. Камары. 1, 2, 3, 4. І так. Все равно я буду яшчэ падганяць пры дапамозе палгарні. Я яшчэ гэта крыху там параўняю. Так, адмечаем. Ось, лапапанілі. Мы залапапанілі. Зараз выкінем. Цяпер іх трэба апрацаваць. Зараз будзе крыху шумна. У меня кнопка. О, отскоклая зараза. Да что будет? Ну як. А вот я там. Я тебе отскочил.
Гэта русцік, каб вы разумелі, яно Не павінна быць. І вось што у нас атрымалася. Так, зараз я здыму камеру. Ну і вось прыкладна вось так яны будуць выглядаць. Конечно, раней. Крыху. Але збольшага вось такія будуць штучкі. Ну і вось зноў пайшоў нейкі дождж, невялічкі пакуль, але ж усё ж не пад дахам я там. Карацей, мне гэта трэба скрапіць і зрабіць крапежы да сцяны, ну і зрабіць, каб гэты дрынчык туды праходзіў. Зараз гэтым і займусь. Вось, блин, бяда, блохер недароблены. Садится батарейка. Так, нам трэба, першае, што нам трэба. Так, яны вось так перагортваем. І нам так, дзе яшчэ одна такая. Яшчэ такая. Еще так. Короче, не посередине, ну где-то вот так и вот так. Интересно, что где-то нельзя. Короче, отметили. Где-то все. Вот капает у меня там. Капает. Дірки. Зараз я гэта уже нават не здыму. При дапамозе вось гэтай штуки і молотка я гэта крыху паздымаю. Я не змагу зняць, бо не хопіць тады зараду. І каб яны там ляглі. Ще дадаць трэба будзе высверлы такія, каб заходила галоўка самарэзу. Каркай тут яшчэ прайшоўся. Нешта все пайшло не вельмі добра. І села батарэйка. Во, бачыце, я пачаў ужо рабіць. Але ж вой, што я зрабіў, то бок гэтай штукай я не ведаю, што за дрэва, не выкалачваецца ні халера. Таму я ўзяў балгарыну і зрабіў выпіл, каб яно ось ні туды, ні сюды. Ну, как бы яно там ось не бачна было. Камар отвалі ад мяне. І зараз ось апошні штрых гэта зрабіць гэтыя дзіркі. Дзіркі я буду рабіць вось такой бошаўскай прыштукенцыяй на макітаўскім шурапаверце. Все по крутасці. Калі гэтую выемку я рабіў ось таким прыкалдэсам, тут такая, ну, як бы трэба, ну, цапляць на сцену. І так тут сюды шляпка павінна залазіць. Я рабіў вось таким таксама прыкалдэсам на шурыка. Зрабіў дзірачкі. Так, ну і, канешне, прайшоўся крыху наждакай. Блин, гэта таксама гатова. Зараз аднарукі чалавек вам пакажа, як яно падыходзіць. Ну-ка, падыходзіць. Магло быць і менш. Але, ну і ўсё. Галоўнае не застрае. Ну сур'ёзна. Што нам яшчэ трэба? Так? Слухайце, гэта балгарына прайсцісь трэба, мне падаецца. Што гэта такое? Мне такое не прыгажусь, не трэба. Ну вось, і гатово. Такі русцік стайл. Нічым не пакрылі, бо ўжо хочацца павесіць нешта. Будзем пакрываць неяк потым пад столь. Гэта жонка рабіла, і гэта жонка рабіла. Бачыце, якая прыгажосць. Усе колеры і тынкоўка. Гэта яе рук справа. Ось так прыгожа ўсё выглядае. Колеры. Вы пагляньце, як яна гэта вымалёўвала.
гэта, канешне. Ну і, канешне, адрозніваецца трэба. Пасля пакрыцця, канешне, будзе як і ўсё будзе сходзіцца, але ўжо хочацца тутакаў і залегчы. Бо раніцай. Што яшчэ? Ось, бачыце, гэта я піліў, рабіў грубую апрацоўку, жонка чыставую і пакрыццё, а гэта Стінкавічу. Гэта сенавал дрын такі, яму гадоў, мабыць, 40. Такі слэп дарагі. І вось так ён у нас выглядае. А я зараз буду працягваць навешваць. Вось ідзем, пах дыму, і гэта ад нас. Все, па вуліцы. Не бачна, бо я так разумею, не вельмі бачна. Дым як з трубы бачна ідзе, як ён па вуліцы, як туман, не асабліва. Але ён і па вачам б'е, і пах. Мы задымілі усю вуліцу. Камера гэтага не захоплівае. Гляньце, махач толькі што здарыўся, я не заўважыў. Што, атрымаў па пысе? Ну нічога, не першы раз. Это ж карыца. Дзе яна? Ой, яна. Так, ну вось, увесь у траве. Яшчэ надвор'е, канешне, сапсавалася даволі-такі моцна. Ну, нам у горад трэба было з'ездзіць, таму з'ездзілі, як прыехалі, дажджа няма, і ўжо няблага, таму я вырашыў ўжо дакасіць. Бачце, жонка ўжо кажа, трэба накрываць клубніцу, яе сартавыя нейкія, яны і з панбондам накрытыя зараз, бо, мабыць, будзе і -2, кажуць, ноччу, а гэта вельмі дрэнна. Так, і пад агратканню яшчэ, карацей, яна тут замарочылася, таксама яшчэ і маладзенькі вінаград таксама накрыла, каб не памёрз. Вось, пакуль так. Котка. Сёння прывезлі да бабулі. Такое савецкае. Яго трэба рэстаўрыраваць і перацягваць. Ну так накрылі і выглядае няблага. Ну і хацелася бы захад паглядзець. Опа! Добрае месца. Я згодны. Ліхтары трэба павесіць. Ой. Ну і неяк так. Сонца в ока. Карычка, табе падабаецца? Ой. Ну, гляньце, паспеў. Паспеў да халадоў і зараз ды шмат. Гэта нечакана, але вельмі прыемна. І чисто тычу ракурс. Ну клас. Ну вось подивіться, пакуль я добраўся до конца, все покосил, тут зноў вымахала. Гэта за пару дзён, я столькі мучыўся. Карацей, у меня з'явіўся крыху свободного часу. Я думаю, касану, пакуль яшчэ больш не маханула, бо у меня вока дрыгаецца ад гэтага выгляда. Толькі ж покосил. Ну так-то лепш. Пойду на канапе валяться. Ось зганяў тёщу на лецішча завёз з рассадай. Гляньте, я думаю, будзе стаять вода. Яна стояла, вы бачите, по самому краю. Былі тут тыдзень, мабыць, назад жады, дажджы былі, але не сошла. Такие справы. Все померзло, кстати. Все померзло, что не накрыто виноград. И что такое теплолюбивое померзло. Было
холодновато. Морозы были. И ось. Только здымал, як он листья распустил. Все. Все. Померз. Еще клемается. Говно на дворе. Говно. Морозы эти. Говно. А ну и вось. Короче, была ситуация такая. Я, калі тут усё рабіў, я тут такія робры жорсткасці прымацаваў драўляныя у гэтым месцы, куды магчыма было навесіць, калі мы вырашым павесіць тут тэлевізор, а мы вырашылі ўсё ж. І я гэта сфоткаў, просто сфоткаў і недзе замаляваў памеры, на якой яны вышыні, дзе знаходзяцца. І згубіў. Дзякуючы Ягору з каналу Патэльня. Ён мне па фотцы, дзе няма тутака гіпсакартону, ёсць толькі абрэшотка, мінвата і звонку гіпсакартон. Таксама блокі, яшчэ не патынкована. Ён мне растлумачыў вельмі дакладна, як вылічыць, дзе у мяне гэтыя драўляныя прастаўкі. У меня тут у сабе, бачыце, такія рабіў замалёвачкі па блоках. І прыкладна туды і засамарэзіўся. І ўсё. О, Ягор, вялікі ад сэрца дзякуй. Атрымалася усё чотенько, ніводнай непатрэбнай дзіркі. Тут так все ж вот, это каб не гуляла, гэта спецыяльныя такія дзюбеля для гіпсакартону. Дзе яны? Вось такія. Мне падабаюцца, добрыя вельмі. Карацей, вось, гатова. Трымаецца, на дрэве ж, самарэзы па дрэву такія чорныя. Яны, я думаю, можа яшчэ парочку лупану ўжо, каб не хвалявацца. Што трэба, мабыць, яшчэ сказаць пра гэты кранштэйн з фікс прайсу. Ён там нешта не вельмі і шмат каштаваў, але вельмі спадабаўся. Все есть болтиков. О, гляньте, колькі у меня яшчэ засталось. Ну, добра, дзюбля мне не спадрэбіліся, бо у меня зусім другая сцяна. Там яшчэ нейкі куды. Карацей, запас. Ну, і мне спадабалось, што там такі ўзровень навесілі, па якому можна эту рамку прышпандорыць. Тут так все падышло. Розныя, бачыце, памеры. О, Телек у нас стары, ён... Гэта мой першы... Я яшчэ, засведчваю. Samsung з бацькамі яшчэ жыў. Яшчэ набываў там тады, калі жыў з бацькамі. Ну, вось ён і ездзіць. Нам больш не трэба, ён у нас як манітор. Мы так каб асабліва глядзім. Падлучаем ноутбук. Ёсць у нас яшчэ прыстаўка гэта Android, але я на шчыра такое лайно. Гаўно, лайно, як каму падабаецца. Вось, пайду адразу здыму гэтую, как ее, подставку і пайду павешу. Вось, подушки трэба замяніць. Гэта ўжо пад колер усё падабралася толькі. Ну, што, добра. Але вось, як у гатэлі. Ось такі від у нас. Покажу. Гардеробная. И такое ось. И телек. Марасы подосрали, конечно, моцно. И невядома, что перажила, что не. Але добра, что чарэшня, да, перажила. И будем спадзявацца. Так, я адзначыў. Бачыце, колышки. И колышки. Гэта я абазначыў, дзе будуць парнікі, 2 штукі. Тут один, там яшчэ нашыя. І то бок такой сцяной
І якраз пасля вот гэтых маразоў усе гэтыя нашы дрэўкі будуць як бы так прыкрыты парнікамі, і мы спадзяемся, гэта дапаможа нам у наступных годах, каб не было вось гэтага, бо гэта вельмі ракурсійся, бо гэта балюча. Все, я вам показывал, як ён квітнеў, як я гэтым ганарыўся. Ну, не квітнеў, лісцікі выпусціў. І вось ён перамёрз. Застаецца только спадзявацца, што ён вытрымае і будзе расці далей. Ау! Ну і вось хрюкнуў. Я заўважыў, што на гэтых усіх відэа я дастаткова шмат бла-бла-бла. Карацей, вечер сканчивается, трэба приготовать ежу. И зараз вам покажу. У меня тут такая грудина. Ось такая. Яна вострая, там с острым перцем и хмели сунели. Ну и соль, конечно. Так, яна з ребрами. Паспрабую. Ось у меня тут такі набор. По 2 шампуры на кожны кавалак. Я не ведаю, я ніколі гэтага не гатаваў. Ну і курка, з куркай, конечно, знаёмыя. У нас шмат малака засталося. Карацей, молоко, куркума, ну і соль, ну і все. Буду гатаваць. Таму вялікі дзякуй спонсорам за падтрымку і за спонсорство, за што яшчэ. І я буду рабіць больш і больш і накидывать яшчэ нешта, асабліва спонсорам, і другим таксама будзе контент. Не хвалюйтесь. Что яшчэ? Падтрымка там унізе у опісанні ўсё будзе. Вялікі яшчэ раз дзякую, што паглядзелі. І ўсё, давайте скончваць. Мне хутка спецвыпуск парнікі. І мой адпачынак таксама падыходзіць да завяршэння, таму мне трэба гэта все сварачвацца і заканчваць. Але відэа я не скончу рабіць. Толькі падтрымайце, а? Всем пока. Небудь. Побачимся. Ну і вось мангал у меня такі маленький. Все не поместилось. А до грудины яна такая сальная. Все горыть, о, бачите, она капает, горыть. Тому я просто ее сверху кладу. Ось тут такая у меня филеха. Я так разумею, треба издымать. Ну и курка ось. Курка крыху, да. Але не прям уже сгорела, ну так сверху. Крыху, да. Але, ну, ось будзе ўсё такое на паўтыдня, як мінімум, на тыдзень гэта нам. Вось так.